Казка пра ката Чарныша і ягоных сяброў. Раздзел 6. Набыццё абсталявання. Салапета запэўніла, што ўсім будзе дзе спыніцца на некалькі дзён. Гэта была добрая навіна для сяброў, бо ім не трэба будзе вяртацца начаваць на караблі. Але некаторыя ўсё ж засталіся даглядаць за водным транспартам. Пеўні, кагуты, кукурыкайла, кот Батон і індык Лугавы, астатнія пайшлі за Салапетай. Значыць, вы хочаце нешта купіць, нейкае абсталяванне, якое прыгожыць вашу пякарню. Правільна зразумела, пачала котка. Насамрэч хочам нешта ўзяць не для ўпрыгожвання, а для дапамогі ў пякарскай справе, удакладніў кот Васіль. Будзе ням-ням-ням. Так, канешне, я зразумела, гэта было мудрае рашэнне завітаць да нас. Упэўнена, што нешта мы для вас знойдзем. Куды мы цяпер ідзем? Паспытала котку Шпаркуха. Я вяду вас да спадара Віктара. Ён раскажа вам, што наш востраў можа запрапанаваць для пякарскай справы. Колькі можа каштаваць абсталяванне, дзе вы можаце спыніцца, пакуль вы тут. Гэта вельмі міла з вашага боку, дадаў Мурзайла. Дзякуй за тое, што вам прыемна. Усміхнулася Салапета, а потым дадала. Там за рагом вуліцы ёсць транспарт. Трэба пад'ехаць, каб было хутчэй. Транспартам пад'ехаць? Якім транспартам? Зацікавіўся кот Чарныш. Да шчэшкарухам. Не хвалюйцеся, ўсё ўбачыце, спакойна прамовіла Салапета. Ішлі павольна. Сябрам было цікава разглядаць усё навокал. Вуліцы былі выбрукаваныя. Уздоўж вулачак стаялі ліхтары. Яшчэ былі прамавугольныя прылады, якія за грашовыя манеткі выдавалі марозіва, гарбату, ваду, каву ды іншыя напоі, а таксама прамавугольныя прылады, якія выдавалі гародніну. Рабусе было асабліва радасна, калі яна ўбачыла там гранат. Даволі часта можна было заўважыць розных істот, якія перасоўваліся на двухколавых транспартных сродках рознага памеру, у залежнасці ад таго, наколькі вялікім на іх былі птушкі і жывёлы. Дайшлі да транспарту, які Салапета называла дашчэшкарухам. Дашчэшкарух – гэта платформа на рэйках даўжынёй 3 метры з нізкай агароджай, якая страхуе ад выпадковых падзенняў падчас руху. З аднаго боку была прыступка для ўваходу, якую падымалі перад пачаткам руху, а з другога просты пульт кіравання. Ёсць толькі адзін момант, мы ўсе адным ходам не зможам паехаць. Заважыла Салапета, давайце разыдземся. Каля 15 з вас са мной, а астатнія... Вось туды падыдзіце, калі ласка, да Юліяны. Ёй скажыце, што вы ад мяне і вам патрэбна да Віктара. Добра, пагадзіўся Мурзайла. Хадзем, хто са мной? Юліяна таксама была коткай. Яна дзяжурыла каля іншага дашчэшкаруха. Амаль усе каты, акрамя Чарныша, Васіля і Шарапузіка, пайшлі да Юліяны, а таксама зайцы, пушыстая і спявунка. Выдатна, мяўкнула Салапета, цяпер залазім і рушым. Усе заскочылі, зачынілі агароджу, Салапета ўставіла ключы ў пульт кіравання, націснула на некалькі кнопак і дашчэшкарух павольна рушыў, месцамі ён паскараўся. Салапета сачыла, каб на рэйках нікога не было, а сябры разглядалі ўсё навокал, час ад часу нешта захоплена усклікваючы. Вулачкі трапляліся не толькі брукаваныя, але і тыя, што былі вымашчаныя іншымі цвёрдымі матэрыяламі, былі нават металічныя розных колераў. Амаль усе хаціны і дамы былі мінімум на 3 паверхі. Былі, напрыклад, і 4, і 5, і 6-павярховыя, і выглядалі яны добра. Чарныш прызвычаіўся бачыць хаціны з гарышчамі. Не тое, каб сябры наогул ніколі не бачылі такіх будынкаў, аднак сапраўды не ў такой колькасці і не так шчыльна. Таксама можна было пабачыць сады ў саміх пабудовах, шмат у якіх з іх дрэвы раслі на 3-м паверсе. Відавочна, туды нанеслі шмат зямлі і неяк усё ўладкавалі так, каб расліны маглі нармальна расці і даваць плады. Дзесьці можна было ўбачыць столікі, крэсельцы, лаўкі, кіёскі каля ўстаноў грамадскага харчавання. Там ужо хтосьці сядзеў, снедаў, размаўляў, адтуль і музыка гучала. Гэта хтосьці прыходзяць спяваць песні з самай раніцы? Спытала стрычкуха ў Салапеты. Не, гэта прайграецца музычны запіс з музычнай плёнкі. Цікава, кракнула Юлія. Ніхто з прыбылых не меў такіх прылад дома. Можна было пабачыць яшчэ шмат прадпрыемстваў, якія выраблялі розную прадукцыю для жыхароў гэтага ды іншых астравоў. На відавоку былі і калодзежы, дошкі для аб'яваў ды іншыя. Трэба будзе абавязкова не забыцца расклеіць аб'явы, узгадаў Чарныш. Я нагадаю табе, супакоіла Чарнышка. Нарэшце, праз нейкі час Салапета спыніла дашчэшкарух,
каля адной з самых вялікіх і шырокіх пабудоў на востраве, 8павярховага будынка, у якім займаліся найбольш тэрміновымі справамі вострава, прымалі розныя рашэнні аб дапамозе астраўлянам і ўзаемадзеянні з іншымі астравамі ды гэтак далей. Аднак, як распавядала Салапета, падчас паездкі на востраве была яшчэ адна велізарная 10павярховая пабудова майстэрня, дзе праектавалі і выраблялі ўсё патрэбнае абсталяванне і дэталі да яго, разглядалі прапановы па паляпшэнні прыладаў. Майстэрня знаходзілася недзе на процілеглым паўночным баку вострава. Невядома як, але другая частка падарожнікаў ужо прыбыла. Відаць, яны ехалі не раўналежным шляхам, а па іншым, карацейшым. Юліяна вярнулася да працы. Мы бачылі даволі вялікі парк. Там былі фантаны, пачаў Быстровіч. Так, гэта галоўны парк вострава для адпачынку, відавочна спяшаючыся, сказала Салапета. Хадзем да ўваходу. На ўваходзе стаяў, апрануты ў зялёнае працоўнае адзенне, чубаты певень. Чубыку, звярнулася Салапета, калі ласка, паведамі спадару Віктару пра гасцей з першых астравоў, якія прыехалі да нас, каб набыць абсталяванне для пякарні. Трэба, як вы разумееце, нешта параіць арганізаваць месца для начлегу. Чубык націснуў нешта на пульце каля ўваходу і адышоў на сваё ранейшае месца, гледзячы кудысьці ўдалячынь. Зараз вас запросяць, а ў мяне пакуль яшчэ ёсць справы, то пазней пабачымся, прамяўкала Салапета і пабегла дробным крокам назад у напрамку да Шэшкаруха. Сябры дзяліліся ўражаннямі ад убачанага на востраве, праз некалькі хвілін выйшаў мядзведзь сярэдняга памеру. Гэта быў Віктар. Сябры з першых астравоў, прахрыпеў Віктар. Так, прыплылі з трэцяга вострава, адказаў Мурзайла. Сардэчна запрашаю. Усміхнуўся Віктар, паказваючы лапай на сярэдзіну будынка. Усе пазаходзілі, пакоі былі розных памераў і формаў у залежнасці ад патрэб працаўнікоў. У памяшканнях было нямала вокнаў і свечак. У пакоях без вокнаў выкарыстоўвалася штучнае святло або свечкі па меры неабходнасці. Усюды, дзе гэта было магчыма, знаходзіліся кветкі, нейкія ўпрыгожванні ці віселі карціны. Віктар павёў новых гасцей да пакоя пад'ёмніка. Пакой быў даволі прасторны. Сцены былі ўпрыгожаны ўзорамі малюнкамі астраўных краявідаў і кветкамі. Мядзведзь пацягнуў за рычаг, і пакой пачаў падымацца. Ён спыніўся на апошнім 8-м паверсе. Кампанія дабралася да Віктаравага пакоя сярэдніх памераў. Праўда, гэта ён для Віктара быў сярэдні, для астатніх ён быў даволі вялікі. Вось мы на месцы. Садзіцеся за стол, а я тым часам папрашу прынесці што-небудзь кінуць у рот. Збожжа, памідоры, моркву. Калі Віктар вярнуўся, лісіцы ўжо заходзілі за ім і клалі ежу на стол. Дык раскажыце яшчэ раз, калі ласка, пра вашыя намеры, пра вашыя пляны, папрасіў Віктар. Спадару Віктару, пачаў Мурзайла, мы хочам пабудаваць пякарню на трэцім востраве для патрэбаў астраўляных жыхароў найбліжэйшых суседніх астравоў. Паводле нашага плану, асноўнай прадукцыяй павінны быць піражкі. У нас ёсць арыгінальныя рэцэпты, мы маем намер аўтаматызаваць працэс выпечкі. Паколькі асноўнай начынкай будзе смятана і мёд, мы працуем над стварэннем новых пашаў, месцаў для вулляў, запрашаем кароў, коз, пчол. У тым ліку вырашылі прыплысці да вас. Наколькі нам вядома, тут працуюць над распрацоўкай многіх прыладаў. Таму спадзяемся, што вы маглі б запрапанаваць нешта для нашай справы. Вельмі цікава. Слаўна. Добра, што вы да нас прыплылі. Упэўнены, што мы нешта знойдзем для вас. Віктар узяў з паліц некалькі часопісаў і пачаў іх гартаць. Потым падышоў да стала і дастаў некалькі кніг. І мы яшчэ, дарэчы, хацелі расклеіць аб'явы, дадаў Чарныш. Запрашэнне для кароў і коз, як лічыце, гэта можа быць камусьці тут цікава? А чаму бы не? Вы можете паспрабаваць, можа хтосьці захоча далучыцца да вашай ідэі. Пашукайце дошкі аб'яваў. Там ёсць рамачкі, вы зможаце проста туды ўставіць запрашэнне. О, гэта цудоўна, усміхнуўся Чарныш. Мядзведзь яшчэ каля 5 хвілін гартаў дакументацыю, прысутныя разглядалі пакоі, потым ён разгарнуў малюнкі і часопісы і прагаварыў. Мы паедзем у майстэрню, каб вы ўсё ўбачылі на свае вочы, але зараз я скажу, што на маю думку вам варта купіць. І праводзячы лапай па малюнках і запісах у часопісах, паказваючы іх сябрам, Віктар працягнуў. Вам варта было б набыць, па-першае, канешне, печ, гэтую ці гэтую. Ці нават калі ў вас ёсць дастаткова грошай, лепш купіць абедзве на выпадак, калі адна раптам зламаецца.
каб працэс выпечкі не спыняўся. Яшчэ дадам, што і выпякаюць яны крыху па-рознаму, таму і смак крыху розны даюць. А гэта, як вы можаце зразумець, у сваю чаргу дадатковы плюс пры продажы выпечкі. Далей спатрэбіцца прасейвальнік мукі. Паглядзіце сюды, вось як ён выглядае. Потым цестамяшалка, качалка і цестадзельнік. Віктор расказваў яшчэ каля паловы гадзіны, а тады скончыў так. Вы падумайце хвілінку, а я пайду па справах, вярнуся, пойдзем у майстэрню, калі вас цікавіць гэта абсталяванне. Віктор скончыў гэтыя словы і выйшаў з пакоя. Зайцы, жэўжык і чым дужэйчык дагрызалі моркву, гусак шэрык заканчваў праглынаць памідоры, куры падзёўбулі зерне, аднак яны не былі паглынуты толькі ежай. Пасля кароткачасовай паўзы Быстровіч узяў слова. На мою думку, гэта ўсё, што нам патрэбна, каб ажыццявіць нашу задуму. Я б сказаў нават больш, дадаў кот Васіль. Але ці хопіць фінансаў, пачаў Мурзайло. Пра гэта зусім не хвалюся, сябра. Нам бы зараз галоўнае набыць. Потым, калі чагосьці так ужо вельмі хапаць не будзе, здзейснім плаванне да вострава зноў, паспяшаўся развеяць трывогу сябра Чарныш. Ці дапамогуць яны з адгрузкай на караблі, раптам пацікавілася качка Юлія. Так, чаму бы не, адказаў кот Рыжык. Наогул вельмі цікавай мусіць быць уся гэтая тэхніка. Дадзёўбшы зерне побач з сабой, з захапленнем у голасе прамовіла Шпаркуха. У любым выпадку паехаць зараз з Віктарам у майстэрню нам бясспрэчна варта. Тады ўсё канчаткова зразумела будзе, падсумаваў Васіль. Неўзабаве Віктар вярнуўся. Ён быў упэўнены, што сябры захочуць самі ўсё ўбачыць, таму адразу амаль праспяваў басістым голасам. Паважаныя госці, сябры, я ўжо свабодны, можам ехаць. Адзем? Усе патэпалі з пакоя. Пакой пад'ёмнік зараз заняты, таму нам сюды, вёў Віктар. Вось можам па лесвіцы, а калі хто хоча, можа спусціцца з горкі. Так вы амаль імгненна апыніцеся ўнізе, але трэба прызвычаіцца да яе, бо з непрывычкі галава можа закружыцца. Горкай мядзведь назваў стромкую паліраваную металічную паверхню, якая вяла прама ўніз. У чым дужэйчыка ад цікавасці адразу акругліліся вочы. А што там унізе? Ледзь чутна прашаптаў ён. Там усё бяспечна, там спецыяльна зробленая мяккая паверхня. Ледзь толькі спадар Віктар даказаў апошняе слова, лапы чым дужэйчыка ўжо адарваліся ад падлогі і рыхтаваліся цвёрда прызямліцца на горку. Аднак цвёрда не атрымалася, толькі ягоныя лапы паспелі дакрануцца да паверхні горкі, як імгненна пачалі рух уніз. Праз паўсекунды сам заяц ужо знік з вачэй. І ўсё, што было чуваць, гэта пранізлівае вясёлае «гі». Здаецца, яму весела, спакойна выдаў жэўжык. Трэба паглядзець, як ён. Жэўжык скокнуў на горку і таксама хутка знік з вачэй. Потым Шпаркуха скочыла на край, прыжмурыўшы вочы, прысела. Трэба зразумець, як яна працуе. Голас усё яшчэ аддаваўся рэхам. Далей скочыў кот Бублік, ягоныя лапы раз'ехаліся. Ён апынуўся на жываце і потым мяу. Астатнія каты таксама пазнікалі адзін за адным, ледзь толькі дакранаючыся да горкі. Толькі Мурзайло і Сцяпан вырашылі пабегчы па лесвіцы. Чарныш даў Мурзайлу мяшочак з грашыма і патупаў да горкі. Ён не столькі хацеў спускацца такім чынам, колькі проста лічыў, што варта атрымаць новы вопыт, калі ёсць такая магчымасць. Перад Чарнышом скочылі Чарнышка і Моця, разам абняўшыся. За імі адразу была яшчэ Бурка, Юлія, гусакі ды іншыя куры разам з Віктарам скарысталіся лесвіцай. Віктар проста ведаў, што ўсё роўна цяпер гасцям трэба будзе хаця б троху часу, каб пасля горкі апамятацца, таму спяшацца не было сэнсу. Чарныш спрытна скочыў на горку і адразу адчуў, як лапы яго не слухаюцца. Вочы прыжмурыў, зубы сціснуў, металічная частка горкі была пакрыта празрыстым матэрыялам. Пакрыццё перашкаджала выпадковаму злятанню з горкі на хуткасці. Таму праз шчыліны вачэй Чарныш мог разгледзець абрысы постацей, цэглы, чарнату, пробліскі святла, правады ды іншае. Потым ён адчуў мяккае прызямленне на нейкую резінаву пухкую паверхню. Шырока расплюшчыўшы вочы, ён пабачыў, як іншыя ледзь трымаюцца на нагах. Іхнія пары вачэй, здавалася, глядзелі ў розныя бакі. Хтосьці нават падаў і ўставаў, як вось, напрыклад, Рыжык. Аднак сам Чарныш не адчуваў ніякага галавакружэння. Урэшце рэшт усе павыходзілі з галоўнага будынку. Віктар пайшоў да задняй часткі пабудовы, махнуўшы рукою на знак таго, каб ішлі ўслед за ім. За будынкам знаходзіліся пасаджаныя ў рад тоўстыя дрэвы з раскінутымі ў розныя бакі галінамі. Акрамя велізарнай таўшчыні дрэў і шчыльнасці іх размяшчэння адно ад аднаго,
Нічога больш нібыта не было асабліва прыкметным. «Коткі!» – прагрымеў мядзведзь у напрамку зараснікаў. І тут большасць прысутных заўважыла прастору, уладкаваную ў галінах і лісці. Вынаходліва ацаніла рабуха і потым цішэй дадала: «Цікава, ці ёсць у іх там гранат?» З так званага галінавага акна высунулася круглая, пухнатая, жаўтлявая пыса ката з запытальным выразам. «Збірайцеся, ёсць праца. Едзем да майстэрні». «Нам, мабыць, туды?» – спытала бялуха, паказваючы крылом на даволі вялікі па памерах перамяшчальнік на 4 колах. «Не, шаноўная, не!» – запярэчыў Віктар. «Нам вось да таго транспартнага сродку на рэйках». Падышлі да рэек. Гэтыя рэйкі былі ўдвая шырэйшыя і таўсцейшыя за тыя, па якіх рухаюцца дашчэшка-рухі. Транспартны сродак быў амаль цалкам зроблены з жалеза, якое дастаўлялася на гэты востраў з 32-го вострава. Ён меў праўдаўгаватую круглява-прамавугольную форму з рознымі тыпамі вокнаў, як для жывёл, так і для птушак, а ўсярэдзіне з абодвух канцоў былі абсталяваны месцы для кіроўцаў. Вось якраз на адно з такіх месцаў і беглі 3 ката-кіроўцы, той жоўты кот і 2 шэрыя каты. Яны былі апранутыя ў рабочае адзенне, у камізэлькі сіняга, чырвонага, чорнага і жоўтага колераў. Адзін шэры кот у сіняй камізэльцы падышоў да дзвярэй месца для кіроўцаў і адчыніў іх ключом. Усе трое туды залезлі, праз імгненне рассунуліся дзверы пасярэдзіне. «Гэта ўжо для нас адчынілі, заходзім», – загадаў Віктар. Пазаходзілі, пазаскоквалі, пазаляталі. «Знаходзьце, калі ласка, сабе месцы, зараз будзем адпраўляцца». Унутранае ўладкаванне транспарту было сапраўды незвычайным. Праўда, уласны сам транспарт быў чымсьці зусім новым для большасці каманды. Хоць агульная колькасць месцаў была не вельмі вялікая, яны былі даволі разнастайныя. Куры знайшлі сабе насесты, каты, дашчаныя сядзенні, пакрытыя чымсьці вельмі мяккім, гусакі і качка залезлі ў міні-лазню з падагрэвам. Для зайцоў была земляная загароджа, у якой былі выкапаныя норы. Там было прахалодна і можна было размяць ногі. Віктар гэтаксама меў тут сваё месца. Каля акна тоўстае крэсла і стол. На стале катка з мёдам і нейкі смачны напой ружовага колеру. Імчала, як яго назваў Віктар, рушыў. Рух быў плаўны, хуткасць высокая. Рулявыя каты накіравалі транспартны сродак у паўднёвую частку вострава. Уласна варыянтаў для манёўраў было зусім няшмат. Імчала быў зроблены ў асноўным для магчымасці хуткага перамяшчэння з адной часткі вострава ў іншую. Чарныш пачаў углядацца ў акно, спрабуючы разгледзець мігценне краявіду. «Чаму мы не прыплывалі на гэты востраў раней?» – раптам спытала ката Рыжуха. «Тут ёсць чаму павучыцца». «Не было, значыць, патрэбы?» «Прычыны, Рыжушка», – спакойна адказаў Чарныш. «Але цяпер мы тут».